зорка мора, Маці Хрыста Бога, Панна найчысцейша, верным дапамога. Ты, што прывітана словам Габрыэля, умацуй нас у веры, усім спашлі надзею, вызваль з путаў грэху, адалі няволю і напоўні сэрцы нашы супакоем, і прасі, о Панна, ты за нас Езуса, каб мы захаваны былі ад спакусаў. Маці ласкі Божай, будзь для нас узорам, вызвалены з грэху, дай жыццю пакоры. Памажы, Марыя, нам знайсці дарогу, што вядзе да неба, да яднання з Богам. Вітай, зорка мора, Маці Хрыста Бога, Панна найчысцейша, верным дапамога. Ты, што прывітана словам Габрыэля, умацуй нас у веры, усім спашлі надзею, вызваль з путаў грэху, адалі няволю і напоўні сэрцы нашы супакоем, і прасі, о Панна, ты за нас Езуса, каб мы захаваны былі ад спакусаў. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Інтэнцыі гэтай святой Імшы наступныя. Усемагутны Божа, дзякую Табе за духоўных дабрадзеяў, малітоўнай супольнасці, асоб, якія ўзносілі і працягваюць узносіць малітвы і ў інтэнцыях Івана. Аддаём іх пад Тваю апеку, заступніцтву Найсвяцейшай Панны Марыі, усіх святых. Дай ім, Пане, усё, што ім патрэбна для праслаўлення Тваёй хвалы і збаўлення іх душаў. Просім Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога і заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі для Юры ў дзень нараджэння, а таксама для яго родных, блізкіх. Малюся і прашу Бога і дзякую Найсвяцейшай Багародзіцы, асабліва ў сённяшні дзень за нашу парафію таксама, за ўсіх дабрачынцаў, за ўсе нашы справы, асабліва будучую справу, прашу пасвячэння касцёла, кансекрацыі касцёла. Гэта для нас вельмі важны дзень. І дзякую Богу за тыя ласкі, што Ён нам чыніць падчас раскопкаў, за тых людзей, хто прыходзіць раскопваць капліцу, дзе вось быў стары касцёл. Няхай Божанька благаслаўляе кожнага, няхай дасць сваю апеку асаблівую. Бачу гэты запал, бачу гэтую надзею, такую ахвоту. Няхай Бог адудзячыць кожнаму. Матка Божа заўсёды будзе апекавацца імі. Гэта інтэнцыі такія, а Перад тым, як злажыць эту найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і І вам, вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкамі, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты ўзяў нябесную хвалу цела і душу беззаганнай Панны Марыі, Маці Твайго Сына. Просім Цябе, дапамажы нам заўсёды імкнуцца да неба, каб мы разам з ёю маглі атрымаць удзел у вечным шчасці праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Апакаліпсісу святога апостала Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг Яго запавету ў святыні Ягонай. І вялікі знак з'явіўся ў небе: жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, а над ёй галавой вянец 12 зорак. І яна была цяжарная, і крычала ад болю і пакут марадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогненны цмок з сямю галовамі і 10 рагамі. А над галавой яго сем дыядэм, і хвост ягоны змятае траціны зорак нябесных і кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом. І дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону. А жанчына ўцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Бога. І пачуў я голас моцны, які сказаў у небе: «Цяпер настала збаўленне і сіла, валадарства Бога нашага і ўлада Хрыста ягонага». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Каралева стала праваруч цябе. Каралева стала праваруч цябе. Каралева стала праваруч цябе. Упрыгожаная золатам зафіру. Каралева стала праваруч цябе. Паглядзі, дачка, паслухай, схілі сваё вуха. Забудзь народ свой, дом твайго айца. Кароль прагне тваёй прыгажосці, бо ён твой пан, пакланіся яму. Каралева стала праваруч цябе. Поўная славы выходзіць дачка караля, адзенне яе вышыта золатам. У вышытым адзенні вядуць яе да караля. За ёю дзяўчаты, сяброўкі яе ўваходзяць да яго. Каралева стала праваруч цябе. Вядуць іх з радасцю і ў захапленні, уваходзяць яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў тваіх будуць твае сыны, ты ўстановіш іх валадарамі па ўсёй зямлі. Каралева стала праваруч цябе. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, Хрыстос уваскрос з мёртвых, першыня сярод тых, якія заснулі. Паколькі праз чалавека прыйшла смерць, так праз чалавека і ўваскрашэнне мёртвых. Бо як у Адаме ўсе паміраюць, так і ў Хрысце ўсе будуць ажыўлены. Кожны ў свой час: першы Хрыстос, потым тыя, хто належыць Хрыстусу, падчас прыйсця Ягонага. Канец настане тады, калі Ён перадасць валадарства Богу і Айцу, калі знішчыць усялякае панаванне і ўсякую ўладу і сілу. Бо трэба, каб Ён валадарыў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчана смерць, бо ўсё пакладзена пад ногі Ягоныя. Калі ж скажа, што ўсё падпарадкаванае, то дзівочна, за выключэннем таго, хто падпарадкаваў яму ўсё. Гэта Слова Божае. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Сабраўшыся ў тыя дні, паспяшыла Марыя ў горную краіну, горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым, і ўсклікнула моцным голасам. І сказала: «Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання Твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». У тыя дні сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім Збаўцы. Бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам. Скінуў магутных з трону і узвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі». І прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сядзьце, дарагія браты і сёстры. Сённяшняе свята такое свята асаблівае, заўсёды у гэтае свята перапаўняюць розныя ўспаміны, але таксама і перш за ўсё ўспаміны, якія звязаныя з асаблівай мацярынскай апекай Найсвяцейшай Панны Марыі над нашым жыццём. І гледзячы на ўсё прошлае і нашай парафіі, сабе асабіста, і прыгледзеўшы да некаторых фактаў, якія адбываюцца, вось асабліва факты, якія прыўрочаныя к гэтаму святу, бачыш руку, бачыш апеку, бачыш, як кажуць, пакроў Найсвяцейшай Панны Марыі над сабою, бо гэта ёсць так. Нездарма яна прыходзіць сёння да святой Эльжбеты, каб дапамагчы. Чалавек патрабуе дапамогу, даведалася ад анёла, ніхто ёй не сказаў, анёл сказаў. Яна даведалася пра гэта, прыйшла, каб дапамагчы у тым стане, у якім была святая Альжбета, ведаючы не толькі, што яе які ўзрост, але ведаючы сітуацыю, якой знаходзіцца, але таксама ведаючы пра тое, што гэта ўсё з волі Божай. Дарагія браты і сёстры, вось гэта так учынак міласэрнасці, вельмі вялікі ўчынак міласэрнасці. Чалавек ахвяруе, нават калі вы чулі, прабыла нават аж 3 месяца там прабыла разам з ёю. Прабыла, каб дапамагчы гэтаму чалавеку. Так, гэта ахвяра, гэта тыя справы, хоць і сама была ў пэўнай сітуацыі, і сама была цяжарная, але вось так сталася. Затым вярнулася ў свой дом і была пад апекаю і святога Юзафа, была пад апекаю сваіх родных, блізкіх, але бачым, што яна прыйшла і дапамагчы сваёй роднай, блізкай чалавеку, які была ў пажылым узросце. Гэта вельмі важна вось так над гэтым задумацца, над гэтай вось учынкам Найсвяцейшай Панны Марыі. Далей, дарагія браты і сёстры, я много разоў гаварыў пра гэта і яшчэ раз хочу паўтарыцца. І кажуць, repetitio mater studiorum, то есть паўтарэнне — маць вучэння. Заўсёды, калі бачыш, што дзеці не ўмеюць пацер гаварыць, ці нават што яшчэ, то значыць, дома ніхто не гаворыць пацеры з імі. Калі так хоць где-то блізка кала іх гаворыш пацеры, кала дзяцей, яны самі запомняць усё. Вось поэтому гэта таксама это і для нас паўтарэнне, ці катэхізм пачытаць, ці яшчэ што-нибудь. Але таксама паўтарэнне гэта для тых, хто атуляе нас, акружае нас, гэта вялікая навука. Ну дык, напэўна, паўтараючы тое, што вось мы пра панну Марыю ведаем з гэтага ўрыўка евангелічнага святого Лукі, папярэдняга ўрыўка, калі звеставаў Матцы Божай анёл, мы бачым, што анёл панскі прыйшоў і сказаў ёй: «Вітай, Марыя, поўная ласкі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою». Да каго так анёл яшчэ гаварыў, пра каго мы чытаем у Святым Пісанні такія вялікія: «Ты народзіш сына, дасі яму імя Езус. Ты народзіш сына, дасі яму імя Езус, будзе сынам Бога Найвышэйшага». Каму анёл так сказаў? Каму сказаў? Гэта словы Божыя, гэта словы самага анёла, гэта словы Бог, якія прамовіў да Найсвяцейшай Панны Марыі. Чаму мы не павінны за гэтага Матку Божу шанаваць? Чаму не павінны вітаць? Бо яна прынесла на свет наша Збаўца, самыя словы: «Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою». Гэтыя словы уже даюць нам магчымасць прыпомніць, хто ж яна сапраўды да нас, як Бог да яе звярнуўся. І тое пасланне Божае, у другой частцы гэтага прывітання анельска, Божае пасланне, Божая місія, з якой яна была звернута, з якой яна была паслана ў гэты свет, місія, якая прынесла нам радасць. Місія радасці веры ў Езуса Хрыста, радасці збаўлення, радасці Збавіцеля. Ніхто такой місіі не выканаў за всю гісторыю чалавецтва. А часамі чалавек з паневерэннем адносіцца ці да абраза Маткі Божай, ці да яшчэ. Ну, можа, мы часамі прывыклі да тых фотаздымкаў адносіцца нашых мамаў, родных, блізкіх, якія далі наше жыцця, бо мы нечым у жыцці не задаволеныя, або не гэтак на нас глянулі, бо шлёпнулі не там, дзе трэба, бо яшчэ што не гэтак, бо чалавек як мог выхоўваў другого чалавека, як умеў, як сітуацыя была часамі. Трэба таксама задумацца, але таксама і адказнасць. Бачым, Марія заўсёды паказвае адказнасць у выхаванні Езуса, выхаванні чалавека. Сказаў бы пан Бог ёй: «Ну, Марія, сядзі ціха, не перажывай, сын Божы, мы выхаваем яго як трэба, тры асобы боскія, две асобы боскія, трэцю неяк дадуць раду». Прабачце, што так троху утрырую, але можна сказаць, ўсё станецца так, як мы хочам, паводле хочам. Але пан Бог хацеў, каб удзельнічала ў выхаванні Езуса, Сына Божага, Найсвяцейшая Панна Марыя, святы Юзаф, каб удзельнічаў. Каб часамі, кажуць, пажурылі, каб часамі, можа, дзе трэба, там пашкадавалі, можа, часамі, дзе трэба, кажуць, по-рознаму было. І поэтому, дарагія браты і сёстры, мы павінны гэта ўсё зразумець. Удзел у жыцці Божым абавязковы чалавека. Маеш, мала што ты атрымаў ласкі, але поўны удзел. Мы ж не можам сесці вось: «О, уже ўсё, я памаліўся, ну ідзе там, Боженька, тыя ласкі твае ўжо давай хутчэй. Я табе ўжо памаліўся, я там, я ў касцёл зашоў, ну дзе там уже ласкі, задай, де отдай, здай, отдай». Але супрацоўніцтва з Божай ласкай. Мы верым, мы чынім, мы молімся, і пан Бог спасылае нам ласкі. Гэта не адбываецца по заказу, а гэта адбываецца спакойна. Гэта адбываецца ў цішыні сэрца заўсёды. Паглядзіце, як на Матку Божу. У цішыні сэрца адбываліся вялікія справы, адбываліся вялікія і вялікія з пункту бачання чалавека няшчасці, з пункту бачання чалавека, але адкрываліся вялікія справы збаўлення чалавечага роду. І, кажуць, перспектыва заўсёды была вельмі, вельмі вялікая, вельмі вялікая. І мы аддаём ёй пашану. Калі хтосьці не аддае пашану, і калі хтосьці вось паневярае словамі, калі хтосьці не ўшаноўвае яе святы абраз, так крыўдна, дарагія браты і сёстры, вельмі крыўдна глядзець на гэта ўсё, бо чалавек, а яшчэ як, не дай Божа, называе сябе верным, веруючым, называе сябе веруючым, гэта, ну, неяк так неприлично. Заўсёды пастараемся, нават мы, католікі, дома, ці тыя малыя абразкі, дзе-то, каб не валяліся, сабраць іх у одно место, няхай будуць. Дзе тыя абразы, якія вісяць у хаце, заўсёды пастарацца іх у парадак прывесці, абраз Найсвяцейшай Багародзіцы. Нам прыемна заўсёды паглядзець. Як молімся, углядайцеся ў яе. А Матка Божа дапаможа нам маліцца, дапаможа пазбегнуць розных думкаў, розныя, якія прыходзяць у час малітвы непатрэбныя. Старайцеся аддаць пашану, прывіць гэтую пашану сваім дзецям. гаварыць пра гэта. Не бойцеся, не заўсёды, сколькі ты што купіла, якую сукенку, ці якую порткі, ці якія туфлі купіла, ці гэта, але ці моліцеся, ці аддаеце пашану Матцы Божай, як там дома, ці да касцёла схадзілі лішні раз. Не трэба сядзець ад рану да ночы, ці да касцёла хадзіў, ці да касцёла хадзіў, ці да касцёла хадзіў. Але хоць раз запытацца, як прыедуць, як там, трошачкі верыць, трошачкі жагнаешся, внучак, ці не жагнаешся. Я ўчора казаў і кажу вам, прывезлі на канікулы внучку. Вы ж не школа, школа і школа, хай школа вучыць школу. Што трэба прачытаць, гэта трэба прачытаць, гэта старайцеся. Вы, внучка, привезли к вам, вы першае, што стараецеся, у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вы першае, што стараеце пацёркі з ним згаварыць, катэхізма троху паўтарыць. Вы павінны, кожны з нас павінен перадаць веру, перш за ўсё веру, бо, можа, бацькі не заўсёды добра ўмеюць. Мову павінна перадаць, гаварыць з імі звычайнай мовай, а не там крывіцца нейкай невядома якой. З той, якой мовай і вашыя бацькі гаварылі, культуру. Вось гэта, тады мы ўсё перадаём корні нашыя. А як мы не перададзім корні нашыя, хто перадасць іх нас? Школа не навучыць, школа перадасць тое, што і скажуць перадаць. А мы тыя, хто жывём на гэтай зямлі, ці хто яшчэ іншы. Першы адказныя за выхаванне бацькоў, дарагія браты і сёстры, гэта бацькоў дзяцей, гэта сям'я, ніхто. Як забіраюць у сям'і выхавання, пустата застаецца, адныя будуць эти ненармальныя бегаць па это самае, по телевизору, и не только по телевизору, потом по дворы, и будут кричать, что вось гэта нормально, гэта ненормально. Поэтому, дорогие браты и сестры, на гэта вельмі карысна звяртуць увагу. І гэта школа Марыі, это школа Найсвяцейшай Панны Марыі. Мы звяртаемся да гэтага ўсяго. Далей бачым, прыходзіць да святой Эльжбеты, благаслаўлёная ты між жанчынамі. Якія словы гучаць са Святого Пісання? Я хочу зазначыць вам, гэта гучыць са Святого Пісання. Святое Пісанне — гэта Слово Божае. І конец на гэтым. І ніякай дыскусіі, асабліва ў асяроддзі веруючых, не павінна быць. Ніякага сумнення ў асяроддзі веруючых не павінна быць. Для нас Святое Пісанне — гэта прынцыпіум, то есть гэта закон, ад якога мы ніколі, дарагія браты і сёстры, не адступаемся. Нават каб канец света быў наступіўся, Святое Пісанне і Святое Пісанне, яно ніколі незменнае. І хто бы як нас не вучыў, і хто бы нам што не гаварыў. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, кажа святая Эльжбета. Што нам яшчэ трэба ад жыцці? Пачуць гэтыя словы. Это словы самыя лепшыя, самыя благаслаўлёныя. І цяпер, кажам, велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім Збаўцы. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. І мы благаслаўляем. Благаслаўляюць усе пакаленні. У касцёле каталіцкім благаслаўляюць усе пакаленні Матку Божу, гаворыць святая Марія, Маці Божия: «Маліся за нас, грэшных, цяпер у тую самую хвіліну, хвіліну, калі мы станем на судзе Божым. Будзь пры нас тады». Вот та самая хвіліна, калі для нас будуць найбольшыя спакусы, калі ты нам дапамагае. І з бачання ў розных святых мы ведаем, як Матка Божа прыходзіць і дапамагае, адганяе злога духа, які баіцца, як кажуць, як вельмі моцна баіцца. Вельмі моцна, нават не можа произнести яе, прамовіць яе імені. Вунь тая, вунь гэтая, вунь тая звысока. Ён не баіцца імя, бо гэта тварэнне, якое перарасло ў яго, і кажуць, перавысіла яго ў годнасці, перавысіла яго пыху, і поэтому ўсё робіць, каб гэтая хвала не аддавалась Найсвяцейшай Панны Марыі. Усё робіць, каб чалавецтва паднімала руку на ту, якая принесла благословление для чалавецтва, якая принесла збаўленне для чалавецтва, якая вярнула жыццё свету, як кажа пан Езус: «Маё цело дзеля жыцця свету». Глядзіце, якія прыгожыя словы. І Марыя вяртае жыццё свету праз цела Езуса Хрыста. Поэтому вельмі прыгожа пані Аня зрабіла такую дэкарацыю каля Маткі Божай. Не знаю, хто, пані Аня рабіла там еще. Вось так из каласкоў, як бы манстранцыя такая есть. Гэта Матка Божа нясе жыццё свету, матэрыяльнае жыццё, якое пераўтвараецца ў духоўнае і якое ідзе ў гэты свет і прыносіць усім нам збавенне. Поэтому прашу вас, вельмі шчыра прашу, асаблівым чынам стараемся ўшаноўваць Найсвяцейшую Багародзіцу, бо ведаем, што гэта брама нябесная, брама нябесная, а па дарозе мы идём, а дарога ёсць Езус Хрыстус. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. У дзень, калі Касцёл радуецца хвале Найсвяцейшай Панны Марыі, праз яе заступніцтва скіруем нашы просьбы да Бога Айца Усемагутнага. Молімся за ўсіх дзяцей Касцёла, каб іх ажыўляла надзея на сустрэчу з Багародзіцай у Хрыстовым валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб Марыя, Маці Касцёла, выпрасіла для яго шчодрыя нябесныя дары. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пакліканых да Божай службы, каб яны, усведамляючы веліч свайго паклікання, прыносілі плён, годны гэтага вялікага дару. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, моладзь, дарослых і састарэлых, каб яны памяталі пра сваё пакліканне да вечнага шчасця ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Бога, каб Ён благаславіў плён зямлі і працу людскіх рук на карысць усяго чалавецтва. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой Імшы, каб мы даверыліся заступніцтву нашай Нябеснай Маці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, дзякуем Табе за духоўных дабрадзеяў, малітоўнай супольнасці асоб, якія ўзносілі і працягваюць узносіць малітвы ў інтэнцыі Івана, аддаём іх пад Тваю апеку, заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, усіх святых. Дай ім, Пане, ўсё, што ім патрэбна для праслаўлення Тваёй хвалы і збаўлення іх душ. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога і заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі для Юры ў дзень нараджэння, а таксама для яго родных і блізкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Я дзякую Матцы Божай за вялікі дар, які яна нам дарае заўсёды сваёй апекаю нашу парафію. Малюся за ўсіх парафіянаў, за ўсіх дабрачынцаў нашых. Ведаеце, так Пан Бог паблагаславіў, нам таксама ўдалося завяршыць наше, хоць абложыць, это вельмі дарагая такая праца была, каштоўная. І мы ўжо разлічыліся цалкам за ганак, уваход, крыльцо, але там яшчэ троху ёсць працы для ўпрыгожання, так і перылы і так далее. Ну, але гэта ўжо пазней будзем рабіць. Але так дастойна ўжо так глядзіцца гэта ўсё, хвала Божа праз наш храм стаўпецкі. Няхай Пан Бог благаслаўляе ўсіх людзях, хто прычыніўся, ўсіх ахвярадаўцаў. Дзякую таксама за ўсе працы, што вядуцца ў касцёле, усім ахвярадаўцам і тым, хто робіць і не толькі прыбірае, але таксама мы ўжо на той нядзелі будзем тут, як кажуць, ставіць на месца алтар. На гэтым тыдні, панядзелак, аўторак, абяцаюць завяршыць пазалотчыкі сваю працу, будзем установку, будзе ўж часць алтара ўжо настала, замацавана ў нашу святыню. Поэтому так та нядзеля асаблівым чынам будзе для нас такой большой, як я, бачыце, скажу такое слово, большой шухер у касцёле. Поэтому вас звяртаюся, это самое, дапамажыце тут, як быў патрэба. Ну і там у нас неяк стало гэтых шухераў много, знаете, и там раскопались, и там закопались, и там выкопались. Это не знаешь, куды кинуться, у які ты самы. Там трэба не занедбаць. Мы там учора, вялікія дзякуй, там много папрацавалі. Учора жанчыны іх залезлі ў падвал. Я думаў, там яны там яшчэ і да магмы дакопяцца, дакапаюцца. Вот стрэнтныя, вот молодцы. Но вот, этот самый, так шмат зрабілі, акуратна зрабілі, аднеслі, загарадзілі так, каб было гэта самае. То мне звоняць, то там дзеці бегаюць, а ў ксяндза сэрца становіцца. Тады трэба ляцець, глядзець, вызываць где-то кого-то на ратунак. Вось, дзякую, хто прыходзіць на дапамогу, на раскопку. Сёння не там не працуем, але заўтра можна прыйсці і кирпичи так паскладваць, хто так не можа за много, але хоть на часок, хоть на полчасик, хоть 10 кирпичов положить. Ну, калі ёсць такая охота, ёсць такая магчымасць, калі ласка, я запрашаю. Я запрашаю. Не обязательно копаться. Хто можа троху покопаться, мы там ужо шмат выкопали. Выкопали, дзе быў Фабіян калісьці до 39 -го года, там знаходзіўся той пакойчык. І там яшчэ нешта, яшчэ не можам разабрацца, што і это як што. Ну, але потихонечку, потихонечку справы ідуць. І наша асноўная мэта, уже замеры зрабілі і ўсё, і зрабіць пояс бетонны з гэтага ўсё і пакрыць плітою перакрыцця, гэта закрыць, каб туда дождь, і захаваць гэта ўсё да часу, пакуль будзем рабіць праект і так далее и тому подобное. Пакуль як бы такая сітуацыя, ўсё даследчыкі ходзяць, глядзяць, як это ўсё, як яно будзе стан гэты, але адкапаюцца контуры, так это самае. Все будзе цікава, все будзе цікава. Вот. Будзе такі хороший столб, цэнтр духоўны, хороший будзе. Вот. Гэтаму дзякую усім, хто прыходзіць, няхай Бог благаслаўляе кожнага з вас. І за ваши ахвяраванні тоже вы так стараетесь у гэтым месяцы. Я скажу, я тоже свайго боку стараюся дапамагчы, з чым магу, і знайсці нейкія сродкі, кагось. Бо, знаете, яшчэ вам скажу такі секрет. Трэба рабіць усё на час. Вот час есть, прыйшоў час, як не зробіш зараз, потом будзе цяжэй. Да, цяпер лягчэй. Як тады к дажынкам, як паганялі мяне, чуть-чуть на стенку не полез на касцёл. То зрабілі много, потом ужо год так отдыхаў, откачивали, як кажуць, это долги отдаваў і всё. А так зараз мы тут всех напрягчы надо. Вот раз-раз зрабілі, і уже тады так весялей становіцца. Можна так, вот я заўсёды карыстаюся гэтым часам. Найсці час, калі ўсё можна зрабіць і з меншымі сопротивлениями, як кажуць, где-то там законаў ці яшчэ чаго. Бо законы трэба выканаць, конечно, хто ж законаў не выконвае? Ну хто? Все выконваюць. Поэтому все, каб было добра. Няхай Бог благаслаўляе вас, няхай Матка Найсвяцейшая апякуецца. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб мы даверыліся заступніцтву нашай нябеснай Маці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, Ты ўзяў Найсвяцейшую Панну з целам і душою на неба. Прымі нашыя малітвы, праз яе заступніцтва дары нас сваёй ласкай, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. А, да. Дзе памерлых? А, во, просім Божага валадарства. Прабачце, я не заметил, я думаў, на вечар гэта інтэнцыя. Просім Божага валадарства для памерлых Навіцкіх, Юрыя, Владимира, Александра, Лысых, Мечислава и Татьяну. Они тоже будут. Гэта як інтэнцыя сённяшняй святой імшы, няхай Пан Бог усемагутны адарыць іх радасцю жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Поўная велічы Хараства, ахвяра збаўчая Хрыста. Намі плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Белы хлеб у руках святарскіх, Ты прымі, наш добры Ойча, каб ён стаў Хрыстовым целам, як народ пакорна просіць. Поўная велічы Хараства, ахвяра збаўчая Хрыста. Намі плады, што зямля дала, хлебам анёлаў становяцца. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, няхай узнясецца да Цябе ахвяра нашай адданасці праз заступніцтва ўнебаўзятай Панны Марыі, запалі ў нашых сэрцах агонь любові, каб мы заўсёды імкнуліся да Цябе праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча усемагутны, вечны Божа. У гэты дзень Ты ўзяў на неба маці Твайго Сына. Яна стала пачаткам і вобразам Касцёла ў хвале, а для Божага люду крыніцаю суцяшэння і надзеі на яго зямным шляху. Бо па Тваёй волі была захаваная нятленная Панна, ад якой цудоўным чынам прыняў цела і нарадзіўся Твой Сын, даўца ўсялякага жыцця. Таму разам з хорам і анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ўнебаўшэсці, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Юзафам, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбы гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Супакой з табою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў. Благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны. Правдзівая хвала, магутнасць дабрыня, Уладара, што стварыў сусвет, прынізіўшы сябе, Ён стаўся для ўсіх нас, такі малы, як госты хлеб. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сэрца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі яму дар сэрца свайго. Скарыся перад Ім, прад Госпадам тваім, а Ён падыме цябе, да рэшты ўсё аддай, каб цалкам нас прыняў, хто нам усяго сябе дае. пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Праціўная хвала, магутнасць дабрыня, Уладара, што стварыў сусвіт, прынізіўшы сябе, Ён стаўся для ўсіх нас, такі малы, як госты хлеб. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Скарыся перад Ім, прад Госпадам тваім, а Ён падыме цябе, да рэшты ўсё аддай, каб цалкам нас прыняў, хто на ўсяго сябе дае. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што будзе, Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што стала гарыцца. Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што будзе, Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што стала гарыцца. Молімся. Пан міласэрны Божа, мы з радасцю прынялі найсвяцейшы сакрамант, які дае збаўленне. Просім Цябе, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі ў неба ўзятай, мы маглі дасягнуць хвалы ўваскрашэння праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, беражы Беражы нас. нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пасткаў злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць. Пан Бог, а Ты, князе войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амэн. Сядзьце на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, два слова не, сёння не абавязкова гаварыць аб'явы душпастырскія, але чыста арганізацыйныя, каб прыгадаць. Найбліжшы час. Ну, сёння свята вялікае, стараемся не працаваць. Сёння самае, адно з самых старых багародзічных святаў у хрысціянстве, якое святкуецца ўжо з другого стагоддзя. Поэтому ва ўсім касцёле, ва ўсім хрысціянстве сёння такі дзень асаблівы. Ну, там календары папераносілі, хай носяць куды хочуць, заўсёды свята было 15 жніўня. Паважаныя, адпаведна, там, калі ў каго ёсць будзе магчымасць вечарком пайсці, мы там загарадзілі, плот нармальна стаіць, усё. Сёння працы не, можа, вечарком там да часоў 12 пахадзіць кругамі кала, у каго будзе магчымасць такая, буду вельмі ўдзячны вам. Трэцяе, заўтра можна будзе так папрацаваць у меркаванне. Чаму меркаванне? Бо там нейкае мерапрыемства будзе, але мы ўсе такія працы вялікія зрабілі. З раніцы там трошачкі прыедзе экскаватар, падастае нам яшчэ зямлі з падвалаў. І там можна спакойна там вёдрамі ці кірпічы складаць, ці што. Хоць гавару на паўгадзінкі, на гадзінку, хто сколькі можа, ніхто нікога там не гэты самы, як кажуць, у кабалу ці ў рабскі труд, у кандалы не закоўвае. Так, прыйсці троху паскладаць цэглы, у каго можа ёсць паддоны, мы так троху, это, былі ў нас паддоны, але мы так жуханулі іх калісьці, так папалілі невядома на што. Але, ну, засталося троху іх, мы там ёсць, калі дзе-то ёсць, валяюцца, у каго какие более-менее уже не драхлыя, каб кирпичи на что-нибудь складывать, было бы вельмі добра. Я быў бы вельмі ўдзячны. Нам вельмі шмат кирпичов, мы яшчэ з таго кирпича капліцу пастроім назад. Вот, поэтому буду вельмі ўдзячны. Гэта першае, то есть папрацуем. Ну, суботу таксама, пятніцу таксама можна, на нядзелю не, конечно. Вось, і далей будзем максімальна рабіць, каб закрыць гэта ўсё, закрыць, ну, каб дажджы нам не падмачылі, бо там, самі разумееце, там не цэмент, а там известь. А известь имеет свойство хуценька разваливаться. А кирпич там таксама в большасці сваёй не обожженный кирпич, а такі, знаете, сыры, сырец, так называемый, раней касцёлы строили, высушивали на солнце. И поэтому ось як гэты тоже, он будет стоять без дождя сколько хочете, гэта, а як троху на дождь, пару добрых дождёў, і рассыплется. Вось, поэтому там вось такія справы ёсць. Это што тычыць нашых. Я дзякую ўсім, вось, і дзякую, што стараюцца дапамагчы. І наша ПМК, дзе пан Лысы есть, стараецца дапамагчы, і ПМК пана Пашкевича тоже там. Я забыўся намяры іх там, понимаете, это вот я их по фамилиях знаю. Поэтому так стараются заўсёды і тэхніку даць, і ўсё, знаете, не, ну, падтрымка есть вялікая, і бачна, што такі запал есть со всех сторон, поэтому, як я уже сказал, трэба выкарыстаць гэтую магчымасць. Можа, не будзе калісьці там, это, понимаете. Я помню, у Мінску один касцёл, ён ужо пастроены на каменнай горцы. Мне да вушэй данеслі, што яшчэ 3 метра, і будзе горад Мінск уже там, на тым месцы. Это даўно было. І ксёндз прыехаў: «А буду, не буду?» Я ад яго так дастаў, што мы успели захватить зямлю яшчэ, пакуль горад Мінск туды не разросся. І так мы касцёл, говорю, альбо зараз, альбо ніколі, альбо вельмі цяжка. Вы сабе нават не прадстаўляеце, насколькі было цяжка получить зямельны участак у Мінску. А яшчэ ў начале самае это было, ну, конец света, ну, это, ну, але пад небам нічога немагчымага, это на том свеце не то, у пекле нічога немагчымага, нічога не зможаш, а тут усё можна. Усё можна. Поэтому цяжка было, але есть і зараз касцёл, і зараз всё прыгожа. Поэтому, дарагія браты і сёстры, ёсць магчымасць. Это вось 17, о, 17 у суботу Ацеда запрашае на каплічную урачыстасць Святого Роху у нас у 15:00, там з асаблівымі набажэнствамі і з малітвай да Святого Роха. На 15:00 запрашаем, на пачатку ацэды, пройдземся, памолімся. Хто жадае так трошачкі у гэтую суботу, калі ласка, сардэчна запрашаю на гэтую урачыстасць. І 31 у нас вось ёсць такая вось свята для нашай парафіі, свята вельмі вялікае. У 31 ў суботу о 12 гадзіне я ўзгадніў ужо ўсе справы з біскупам. Яшчэ сёння у райисполком сходзім, там некаторыя абгаворым сітуацыі, каб это ўзгадніць усё, каб арганізацыйна тут прайшло ўсё добра. Будзе кансекрацыя, адбудзецца кансекрацыя нашага новага касцёла. Кансекрацыя — гэта значыць, я вам гаварыў, касцёл, дом Божы, так, але становіцца у поўным сэнсе гэтага значэння храм Божы. Бо будзе кансекраваны алтар, згодна са старымі звычаямі будуць кансекраваныя сцены касцёла. Вы видите такія крэсцікі вось над стацыяй, такія светленькія. Там чатыры крэсціка, будуць кансекраваныя сцены касцёла, асвенчана ўсё, мы установім да гэтага часу частку алтара, вялікую частку. Мы святого Фабіяна да гэтага часу перанесем, зробім такую капліцу для яго. Тут, у гэтым месцы, потом уся гэта дэкарацыя пойдзе ў капліцу туда, і ўсё адсюль. Вось такія планы. И поэтому так будем стараться так зорганизоваться. Это, калі буду просить, прошу вас не отказываться. Ну, каб было ну так, достойно столбцы нас и до танца, и до ружанца. Это все хорошо, поэтому старайтесь. Это так, як трэба кого паганяць, то паганяюць, а як трэба памаліцца, то помолятся. Это так трэба ў жыцці, понимаете, каб было свайго, трэба добиваться. Вот, гэта такія, можа, што забыўся, буду пісаць у гэты чат. І ўсё. Дзякуй за вам за вашы ахвяраванні, што стараецеся дапамагаць. Мне гэта я вельмі цаню, і сапраўды гэта вельмі дапаможна ў гэты час і прычыніцца так трошачкі далей. Зараз будуць асвенчаныя прынесеныя зёлкі, пасвянцаем. После, як я буду, Валя, пакрапляць, ты заспяваеш два куплета Ружанцова «Маці неба землі». Добра гэтую малітву, а потом по Фабіяну мы заспяваем яшчэ. То есть, як я пойду з вадою пакрапляць, ты да Маткі Божай Ружанцовай два куплета, а потом Фабіяну праспяваем. Устаньце. Мы з удзячнасцю прынеслі ў дом Божы плады нашай працы ў полі, на агародзе і ў садзе, кветкі, зёлкі, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы праставіць іх Богу. Пане наш Божа, Ты ўсім сваім стварэнням даеш ежу і загадваеш расці пладам і кветкам, траве і збожжу, каб яны служылі спажыткам, лекам для людзей і жывёл. Табе, Пане, крыніца жыцця, у Табе, Пане, крыніца жыцця, дзякуючы Табе за ўсё зелянее, цвіце і прыносіць плён у адпаведны час. Просім Цябе, благаславі прынесеныя Табе плады гэтага года, збожжа, садавіну, агародніну, зёлкі і кветкі, каб яны служылі здароўю людзей і жывёлы. Адары сваёй ласкай усіх, хто іх сеяў, садзіў, вырошчваў і збіраў, а таксама тых, хто будзе іх спажываць. Навучы нас з удзячнасцю дзяліцца атрыманымі ад Цябе дарамі, а калі будзем адыходзіць з гэтага свету, няхай нас, якія будзем несці багатыя плады сваіх добрых учынкаў, прывядзе да Цябе Найсвяцейшая Панна Марыя, самы дасканалы плод зямлі, каб мы сталі удзельнікамі Тваёй вечнай хвалы, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лоне Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Пакорна молім Цябе, усемагутны Божа, у дабрыні Тваёй благаславі гэтую. Ты пажадаў благаславіць і духоўна аднавіць нас у Хрысце, які ёсць жывой вадой нашага збаўлення. Просім Цябе, спашлі сваё благаслаўленне на гэтую ваду і перамяні нас сілаю Духа Святога, каб мы заўсёды ішлі шляхам новага жыцця, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Няхай гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост і нашу прыналежнасць да Хрыста Пана, які нас адкупіў праз сваю муку і сваё ўваскрасенне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Уладарка і зямлі неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец міласці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец міласці чакаем. Ружанцова Панна Марыя, Маці, ты прыйшла з адным жаданнем: ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец міласці чакаем. Ружанцова Панна Марыя. Фабіяне, наш цудатворца, стаў прычыны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў прычыны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў прычыны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнаннем імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Цябе услышим, Панна праслаўлена, словамі, што пачула ад анёла. Найсвяцейший.